Шушкевич нічога такога падпісваць не збіраўся. Падзеі бы пайшлі іншым шляхам, якім мы не ведаем. Дастаткова было б аднаго батальёна. Ёсць такая ілюзія, што інакш не магло быць. Я сядзеў побач і бачыў, як ціхіня ціснуў кнопку. Такія падзеі часта сканчаюцца велізарнай кроўю. Дзе гэтыя людзі все былі ў снежні 91-го і пазней? Саюз нерушимый попал под машину. 90-е forever. 8 снежня 1991 года у Белавежскай пушчы у Віскулях кіраўнікі Беларусі, Украіны і Расіі падпісалі пагадненне, якое паставіла кропку ў існаванні Саюза Савецкіх Сацыялістычных Рэспублік. Імперыя, якая існавала больш як 70 гадоў, спыніла сваё існаванне. Вот звычайна, калі гавораць пра распад СССР, называюць гэтую дату, хаця вось вакол гэтай падзеі існуе некалькі такіх мітаў. Першы, самы галоўны, імперія распалася не ў адзін дзень. За некалькі месяцаў да гэтага все рэспублікі былыя, акрамя Казахстану, абвясцілі дэ юрэ незалежнасць. І з другого боку, не толькі 8 снежня канчатковая дата спынення СССР, бо яшчэ праз 2 тыдні адбылася сустрэча лідараў ужо ўсіх рэспублік СНД за выключэннем балтыйскіх у Алма-Ате. І вось там была пастаўлена, здавалася б, кропка, але не толькі. Вот праз некалькі дзён Гарбачоў падаў адстаўку, і ўжо вот пасля гэтага стала можна казаць пра тое, што імперыя спынілася. Ну, ў прынцыпе, можам пашукаць у гісторыі шмат прыкладаў. Над Крамлём апусцілі чырвоны сцяг і ўзвіўся расійскі. Так, Юра, але ў прынцыпе вось часам кажуць, ну так вот, калі, значыць, напрыклад, Беларусь атрымала незалежнасць 25 жніўня 91 года ці вот 8 снежня 91 года, трэба разумець, што гэта такі доўгі працэс. Напрыклад, у Амерыцы ясна, калі зразумела, калі была падпісаная дэкларацыя, прынятая дэкларацыя аб незалежнасці, 4 ліпеня адзначаюць гэты дзень, але толькі праз некалькі гадоў брытанскі кароль прызнаў Злучаныя Штаты Амерыкі фактычна незалежнай краінай. Там ввогуле гэты працэс заняў 34 гады, але вот яны адлічваюць ад таго дня. Другі міф, што трое сабраліся і падпісалі. Насамрэч, іх было не трое. Я нагадаю, што ад кожнай рэспублікі падпісывалі па 2 чалавека. Ад Беларусі гэта быў старшыня Вярхоўнага Савета Станіслав Шушкевіч і старшыня Савета Міністраў Вячеслав Кебіч. Ад Расіі гэта быў прэзідэнт Расійскай Федэрацыі Барыс Ельцын і дзяржсакратар Геннадзь Бурбуліс. І ад Украіны прэзідэнт Украіны Кравчук і прэм'ер-міністр Фокін. За выключэннем Ельцына 5 з 6 падпісантаў жывыя на сённяшні дзень. Вось хто адыграў галоўную ролю? Ну вось я проста быў удзельнікам падзеі за 3 дні да гэтага, калі Станіслав Шушкевіч прыйшоў на пасяджэнне апазіцыі БНФ, гэта было 5 снежня, і сярод іншага ён сказаў, што я ездзіў, езджу і буду ездзіць у Новаагарова. Новаагарова — это было месца, дзе Гарбачоў збіраў лідараў савецкіх рэспублік, каб працаваць над новай версіяй, ўсё новай і новай версіяй саюзнай дамовы. Такім чынам ён не збіраўся, так сказаць, штосьці такое радыкальнае падпісваць, але вось праз 3 дні падпісаў. Каму, на твой погляд, все ж таки галоўная роля належыць з палітыкаў? Ну, безумоўна, Ельцыну і Кравчуку. Яны былі галоўнымі гульцамі. У Кравчука была падстава, важкая падстава. Это рэферэндум, які прайшоў ва Ўкраіне, дзе пераважная большасць прагаласавала за незалежнасць. Што яны мелі на ўвазе пад незалежнасцю, зараз ужо складана сказаць, але рэферэндум прайшоў. Але і зразумела, ключавым гульцом, на мой погляд, быў менавіта Ельцын. Таму што калі б прадстаўнік самай вялікай рэспублікі, Расіі, на гэта не пагадзіўся і ўвогуле не вёў гэтую гульню супраць Гарбачова,
падзеі бы пайшлі іншым шляхам, якім мы не ведаем, але ягоная роля тут была, зразумела, вырашальнай. Ну, я сказаў, што вось па маіх уласных, скажем, адчуваннях, да і аб'ектыўна Шушкевіч нічога такога падпісваць не збіраўся, але па факце трэба сказаць, што ягоная роля была там важна, таму што калі мы уявім, што скажам, што, напрыклад, Шушкевіч туды не паехаў, альбо на месцы Шушкевіча быў Дземінцей, які заяўляў потым шмат разоў, я яму абсалютна веру, што ён ніколі б не падпісаў такое пагадненне, то і пагаднення б у прынцыпе не адбылося. Адна Расія з Украінай так вельмі важная рэспублікі, але недастатковы. Заставаліся б две ядзерныя рэспублікі Беларусь і Казахстан, і тут бы, конечно, можна было пагуляць. Forever. Ну, а вось ці быў у Гарбачова шанец адкруціць сітуацыю назад? Вось калі так глядзець чыста арганізацыйна-тэхнічна, мне здаецца, быў. Я вот просто перачыслю, назову некаторы. Ну, па-першае, мог быць арышт кіраўнікоў, усіх гэтых кіраўнікоў непасрэдна ў Беларускай пушчы. Старшыня КДБ Шарковскі казаў, што дастаткова было б там, у Віскулях, казаў Кебічу, Кебіч пра гэта прыгадвае, дастаткова было б аднаго батальёна. Другое, непрызнанне гэтых пагадненняў Назарбаевым, кіраўніком буйной Савецкай Рэспублікі, да таго ж ядзернай рэспублікі. Назарбаев, як вядома, не даехаў туды. Ну, спачатку тлумачылі, што яму было трэба заправіць самалёт, прычым там не знаходзілася нібыта паліва, ну, конечно, абсолютна смешна гучыць. Вось потым яго запрасіў да сябе Гарбачоў. Гарбачоў яму паабяцаў хай эфемерную ўжо, але пасаду прэм'ер-міністра на той час. Ну, нарэшце, парламенты Расіі і Беларусі маглі не ратыфікаваць гэтае беларускае пагадненне. Украінская Верховная Рада, я не сумняюся, яна б ратыфікавала, а вось з парламентамі Расіі і Беларусі маглі быць, з Верховнымі Саветамі тут маглі быць пэўныя праблемы. Можна і яшчэ называць іншыя фактары, а вот хаця б гэтыя. Ці ты, Юрый, лічыш, што ўсё ўжо было абсолютна фатальна для Гарбачова, як для прэзідэнта, і фатальна для імперыі? Ну, ведаеш, калі здараюцца вялікія падзеі, то вельмі часта ёсць такая ілюзія, што інакш не магло быць. Інакш магло быць. І той жа Кебіч прыгадваў, што калі б быў вот гэты батальён. Але з іншага боку, Гарбачоў у той момант быў палітычна настолькі слаб, што маглі не выканаць. Акрамя таго, пасля Вільні, пасля Тбілісі ён не хацеў ліць кроў. Пасля сваёй паразы ў жніўні 91-го года ён не хацеў ліць кроў. Бо і все тады як бы глядзелі, мерылі досведам і Югаславіі ў тым ліку. І ўсе разумелі, што глядзелі на расійскую гісторыю, што такія падзеі часта сканчаюцца велізарнай кроўю. І тое, што як бы вялікай крыві гэты распад не суправаджаў, ён не суправаджаўся вялікай крывёй, но это часткова і заслуга ўсіх, у тым ліку і Гарбачова, што ён як бы вот ратаваць Савецкі Саюз цаной велізарнай крыві, таму што да, маглі бы там роту ці батальён паслаць, но это не значит, што это была бы апошняя кропка. Ну, а тое, што Верхоўныя Саветы не прагаласавалі, ну, ухвалілі гэтае пагадненне, ну, это то, пра што вот мы с тобой казалі ўжо некалькі разоў, вот это асобая атмасфера рэвалюцыі, асобая атмасфера, вот тады, дарэчы, зараз ужо забылася, гэта не ўспрымалася як канчатковая кропка, як не дзіўна. Бо стваралася ж СНД, стваралася адзінае войска, адзіная там фінансавая сістэма, все это было прапісана. І в этом сэнсе многія ўспрымалі гэта, вот у сакавіку прагаласавалі за абноўлены саюз. Вот это і ёсць абноўлены саюз, многія так ўспрымалі. Это и есть обновленный союз. Той вот кепский, Горбачевский, мы как бы его ховаем, да, мы его поховали, а вот это будет больше таки как бы правильный, справедливый.
это многие не успрымалі это як конец. Юра, я могу подтвердить, в такім разе, у атмасферы в овальной зале, здаецца, 10 снежня Верховный Суд Беларусі гэта разглядаў і галасаваў. Вот у нас, ну, я маю на увазе депутатаў БНФ, было адчуванне, што вот не было такого адчування, што Саюз все перастаў існаваць. Наадварот, у нас было адчуванне, што зноў Беларусь уцягваюць у некую, так сказать, структуру, вот уже под назвай СНД в выніку гэтых менскіх пагадненняў. Між іншым, першыя тыдні яны называліся не белавежскія, а, як ты памятаеш, менскімі пагадненнямі чамусьці. Ну, можа, таму, што прилеталі менскі аэрапорт і Кравчук і Ельцин. І я памятаю, калі выступаў, ну, это ёсць у стэнаграме, калі выступаў Пазняк, ён просто шчэнт разбіў гэтае пагадненне, што вот ствараецца новая імперыя, ну, але сказаў, што так, конечно, трэба за гэта галасаваць, таму што вот кропка пастаўлена ў тым, але вельмі небяспечна, што гэта імперыя стварылася. Ну, як аказалася, СНД сапраўды, так сказать, трымаў і трымае цяпер праз амаль 3 дзесяцігоддзі гэтыя былыя рэспублікі пад Масквой, але ўжо не ў той ступені. Forever. Юра, вось глядзі, ты сказаў, што былі такія настроі, это было, так сказать, непазбежна. Безумоўна, это было гістарычна, гэта было непазбежна. Парламенты, мы ведаем, все 3 парламенты ратыфікавалі гэтае пагадненне. Між іншым, Лукашенко не галасаваў супраць у Верховным Саце Беларусі галасаваў Ціхіня. Я сядзеў побач і бачыў, як Ціхіня ціснуў кнопку. Але праз 5 гадоў у сакавіку 96-го года Верховны Савет Расіі дэнансаваў гэтае пагадненне. Гэта, в прынцыпе, не мела такога юрыдычнага значэння. Пра гэта, можа быць, мы пазней пагаворым, калі будзем гаварыць пра 96-й год. А вот зараз у мяне такое пытанне. Глядзі, распадаецца імперыя, якая існавала доўга-доўга. Праз 3 дзесяцігоддзі вялізная частка, вот, скажем, жыхароў Расіі лічыць, што гэта была катастрофа. Яны просто ностальгуюць па Савецкім Саюзе. Ельцину, Гарбачову, і Шушкевічу, Кравчуку ставіцца гэта віну. А вот у меня пытанне, а дзе былі вот все гэтыя людзі, ну, за выключэннем тых, хто, можа быць, тады быў дзіцёнкам ці не нарадзіўся, дзе гэтыя людзі все былі ў снежні 91-го і пазней? Ніхто ж не выйшаў на вуліцы абараняць гэты Савецкі Саюз. Ну так, в этом сэнсе прыгадваецца як бы тут маштаб падзеяў, што калі абрынулася Рымская імперія у 5 стагоддзі нашай эры, тады ўжо потым прагучала формула, што Рымская імперія была мёртвая, а варвары только развеяли ее попел по ветру. И вот в этом сенсе понятно, что империя померла у душах людей. Вельмі хутка как-то померла. И ведаешь, я памятаю свое уражение, где-то праз паўгады иду по Минску, по спальным районе, и детенок гуляется с мячиком, что-то, и, значит, песенка. «Союз нерушимый попал под машину». Вот так вот это как-то, ну, ясно, что не ён это придумал, он это дзесьці пачуў, але вот такое як бы стаўленне, вот такое жыццё як бы пачалося. І в этом сэнсе, да, ты маеш рацыю, ностальгія і ў Расіі, і ў Беларусі, дарэчы, і ва Ўкраіне, дарэчы, ёсць шмат дзе. Але вот высвятляецца, што гэта ностальгія па тым, што немагчыма вярнуць. Бо здавалася б, ну, якія слабыя, якія крохкія былі ўсе гэтыя незалежнасці першыя гады. Ну, і в этих республіках мог спарадзіцца нейкі імпульс. Расія, ўрэшце рэшт, як яна зрабіла у 18-21 годзе, могла, так сказать, вернуть все. Не было силы, не было. И в этом сенсе, ведаешь, вот тое, что як бы тое, что вот был 18, 17, 18 год, то есть эта империя первый раз распалась, ее силой обновили,
а потом ізноў. І яна развалілася прыкладна па тых жа як бы лініях, па якіх яна развалілася ў 18 годзе. В этом сэнсе як бы два разы немагчыма склеіць. І в этом сэнсе, калі браць аналогію з Рымам, то пасля таго, як бы Рымская імперія абрынулася, при імператоре Юстыніане, імператоре ўсходняй, амаль все аднавілі. Аднавілі Афрыку, аднавілі Італію, дашлі да Гішпаніі. І потом зноў все развалілася. І развалілася менавіта так, як развалівался ў першы раз. Так што ў 91 годзе як бы доўгае рэха 18-го года. Ну і у прынцыпе вось тое, што ты сказаў, двойчы яна развалівалася. Некаторыя маглі б дадаць, што яшчэ адзін раз павінна разваліцца, маючы на ўвазе, скажам, ужо імперыю расійскую, можна па-рознаму спрачацца, але вот між іншым цікавая заканамернасць, што незалежнасць атрымалі толькі тыя рэспублікі, якія называліся саюзнымі. Ніводная аўтаномная рэспубліка ў складзе СССР ці Расіі незалежнасці не атрымала, скажем, Татарстан, хаця ён у шмат разоў больш, чым, напрыклад, Малдова. Ён незалежнасць не атрымаў, ці Чачня, якая праліла проста вельмі шмат крыві за гэту незалежнасць, таксама не атрымала. І таму, конечно, вось мы можам сказаць, што тут альбо гістарычны шансунак, а хутчэй за ўсё проста вынік сапраўды змаганняў пакаленняў за незалежнасць і ў Беларусі, і ў іншых былых савецкіх рэспубліках. Forever.